Прадпрыемствы Гомельской области прымаюць удзел у міжнароднай прамысловай выставе «Інапрам», якая сёння адкрылася ў Екатерынбургу. Урадавую дэлегацыю ўзначаліў прэм'ер-міністр Беларусі Раман Галоўчанка. Выстава працягне работу да 13 ліпеня. Усяго ў ёй прымаюць удзел 125 прадпрыемстваў краіны. Гомельскую вобласць прадстаўляюць такія вядучыя вытворчасці, як «Гомсельмаш», «Беларускі металургічны завод», «Станкагомель», «Гомельскі хімічны завод», «Светлагорск хімвалакно», «Спартак», Коминтерн. У программе форума «Сустречи деловых колов» и «Кирмаш-фестиваль белорусских товаров». Основная задача участия наших предприятий в выставке – это экспонировать свои последние достижения в промышленном направлении, найти новых партнеров и, собственно, вступить в новые кооперационные цепочки с российскими предприятиями. На гэты год запланаваны ўдзел прадпрыемстваў рэгіёна яшчэ ў некалькіх міжнародных выставах. У прыватнасці, у жніўні-верасні яны прадставяць вобласць падчас візіта дзелавых колаў Гомельшчыны ў Кітай. На 21-22 верасня запланаваны Гомельскі эканамічны форум.